Мяне завуць Вераніка Альхова. Я вучуся ў 2 класе 23-й гімназіі горада Мінска. Я прачытаю верш Эдзі Агняцвет «Майстэрня». Я знайшоў паблізу пня дзіўны корань буры. Ну якраз на дзідзяня з мордачкай панурай. Вось прачнецца, раптам нос ад мяне адверне. Я падняў яго, панёс у сваю майстэрню і прыгледзеўся бліжэй. Тое ды не тое. Ой, сучкі тырчаць з вушэй, лапа з барадою. Я ў нядзелю майстраваў з раніцы да зорак. Ні хвіліны не трымаў востры масцізорак. Ты, малое, ажывай, тупай, тупай, назірай. Глянь, падняўся баравік, побач шышкавожак. Да лянота не прывык мой іскрысты ножык. Тут вавёрка, ласяня, все ляснога роду. І глядзець медведзяня, ці няма тут мёду. Паскачы спярша як след, толсты, ходзіш ледзьве. Тут прыбег Пятрок сусед. Ох, які мядзведзік, абмяняемся. Трымай, поўную капілку. Хто ж ты, зломак ці гультай, насці зорак пілку. І ў цябе, браток Пятрок, рукі ёсць, здаецца. Ну а мой лясны куток, ён не прадаецца.